Добрый день, шановные сябры! Рады вас вітаць у нашым школьным гісторыка-краязнаўчым музеі, захоўваючы памяць на стагоддзі. Сёння я з вами праведу аглядную экскурсію на голас мінуўшчыны ад імя героя Савецкага Саюза Алексея Степановича Лукашевича. Наш музей – гэта не проста экспазіцыя са старымі рэчамі. Гэта жывы голас мінуўшчыны, скарбонка памяці роднага края. Я нарадзіўся 3 чэрвеня 1924 года у вёсцы Босова, Крупского района Минской области. Дзяцінства маё было нядоўгім і няпростым. У 1928 годзе памерла маці, і я застаўся сіратой. Тады мяне вызначылі выхаванцам у адну з вайсковых частак у горадзе Крупкі. Салдаты сталі маёй сям'ёй, а казармы домам. У 1938 годзе камандаванне накіравала мяне ў дзіцячы дом у Крыме. Там я жыў і працаваў садоўнікам да пачатку вайны. Калі нямецка-фашысцкія войскі захапілі Крымскі паўвостраў, нас, дзяцей, вывезці не паспелі. Дзіцячы дом акружылі калючым дротам. Выставілі ахову, жыць у няволі я не мог. Адной ноччу мне ўдалося ўцячы пешу. Хаваючыся і галадаючы, я дабраўся да Куруглянскага района, туды, дзе ўжо дзейнічалі партызаны. З першых дзён акупацыі тут разгарнулася барацьба з ворагам. У ліпені 1941 года з'явіўся партызанскі атрад Сергея. Спачатку я быў сувязным, а 25 красавіка 1942 года у 17 гадоў стаў партызанам-разведчыкам 28-го камсамольскага маладзёжнага атрада 8-й Куруглянскай партызанскай бригады. Першы эшалон ворога я падарваў 24 мая 1942 года на участку Рацилова да Лачин. Потым былі новыя заданні, засады, выбухі. Мы грамілі валасныя ўмацаванні, пускалі пад адхон эшалоны. Рвалі тэлефонную связь ворага са стаўкай нямецка-фашысцкага галоўнага камандавання. Усяго не давялося ўдзельнічаць у падрыве 11 варожых эшалонаў. Партызаны казалі пра мяне: малы залатнік ды дарагі. І я ганарыўся іх даверам. 13 лістапада 1943 года мы з двумя таварышамі, Тарасавым і Максімовым, вярталіся з баявога задання каля вёскі Зеленкова. Раптам трапілі ў засаду. Ворага было больш, але мы прынялі бой. Мае сябры загінулі адразу, забітыя кулямі. Я быў цяжка паранены, але жывым ворагу не здаўся. Апошняй гранатай я падарваў сябе і гітлераўцаў. Хаваць мяне ўдалося не адразу. Немцы некалькі дзён ладзілі засады. Ужо пасля вайны мне было прысвоена званне Героя Савецкага Саюза. У вёсцы Зеленкова Куруглянскага района усталявалі помнік, напісаны мастаком Іосіфам Капелянам. У вёсцы Ухвала Крупскага района мне таксама устанавілі помнік, а школу празвалі маім імём. У пасляваенны час мае дзве сястры, Надзея і Зінаіда, успаміналі: 3 дні партызаны спрабавалі пахаваць Алексея, але немцы учынілі засаду, і нельга было дастаць цела ягонае. Урэшце рэшт я знайшоў спакой на Куруглянскай зямлі, на якой змагаўся. Я пражыў кароткае жыццё, але аддаў яе за радзіму і веру, што зрабіў усё